Вітаю! У папярэднім занятку мы разбіралі, як збіраць інфармацыю. Сайты, сацыяльныя сеткі, YouTube, Deep Research. Ты ўжо ведаеш, як сабраць масіў дадзеных. А зараз наступнае пытанне. Што гэты масіў на самой справе гаворыць? У гэтым занятку мы навучымся чытаць тое, што схавана ўнутры тэкстаў, выяўляць настрой, знаходзіць тренды, бачыць анамаліі. І пачнем з адной лічбы. Кожны месяц у Беларусі з'яўляецца каля 100 мільёнаў новых каментароў. У кожным з іх нейкая эмоцыя, страх, злосць, надзея, іронія, падтрымка. Калі ты ўмееш чытаць гэтыя эмоцыі ў маштабе, ты бачыш тое, чаго не бачыць ніхто вакол цябе. Давай пакажу, як гэта выглядае на практыцы. Прыклад першы. Ваенныя канфлікты. Сёння карту фронту будуюць не толькі па спадарожніках. Аналітыкі аналізуюць публікацыі ў сацыяльных сетках і атрымліваюць рэальную карціну размяшчэння войск. Прыклад другі. Бліжэй да штодзённага жыцця. Прагноз надвор'я ў тваім тэлефоне карэктуецца па паведамленням мільёнах людзей. У нас пачаўся дождж, на паўночным захадзе туман. Навігатар паказвае коркі таму, што мільёны кіроўцаў у рэальным часе перадаюць сваю хуткасць і месцазнаходжання. Гэта і ёсць аналіз мазіву дадзеных. Толькі замест машын у нас каментары людзей. Прыклад трэці з Беларусі. Снежань 2024 года, Віцебск. Буйнейшы пажар за некалькі дзесяткаў гадоў. Паведамленні ў соцсетках з'явіліся раней, чым першы пажарны разлік прыбыў на тушэнне. Але вось што цікава. Па танальнасці каментароў, страх, злосць, згадкі пэўных месцаў можна было з высокай доляй верагоднасці вызначыць прычыну ўзгарання яшчэ да афіцыйнага расследавання. Людзі, якія жывуць побач, ведаюць больш, чым любая справаздача. Аналіз танальнасці дапамагае гэта веданне здабыць. Прыклад чацвёрты. Пра анамаліі. Калі сочыш за профілямі рэгіянальных чыноўнікаў, у каментарах часта з'яўляюцца людзі, якія іх актыўна абараняюць і хваляць. У 9 з 10 выпадкаў гэта іх родныя. Аналізуючы каментары, мы заўважаем тое, што раней прайшло б міма. І апошні, пяты прыклад – выдаленыя паведамленні. Калі медыа выдаляе свой пост, часта менавіта ў гэты момант ты разумееш. Там было нешта важнае. Выдаленне само па сабе – гэта сігнал. Гэта важны індыкатар. Вярнуцца і паглядзець, што там было выдалена. Добра, цяпер разбярёмся, як гэта працуе тэхнічна. Аналіз танальнасці – гэта аўтаматычнае вызначэнне эмацыйнага зараду тэксту. Ёсць 3 асноўных тыпу. Пазітыў. Нарэшце справядлівасць, падтрымліваю. Нейтраль. Паседжанне адбылося, рашэнне прыняты. Негатыў. Гэта ганьба. Я не магу маўчаць. Сёння, у пачатку 2026 года, AI аналізуе танальнасць з дакладнасцю 88-95%. І гэта верагоднасць будзе расці. У самай бліжэйшай будучыні мы прыйдзем да лічбы ў 100%. Прафесійныя сістэмы выкарыстоўваюць асобныя мадэлі для кожнага тыпу тэксту. Для Telegram адна, для навін іншая, для водгукаў трэцяя. Каб параўноўваць у часе, нам неабходна лічба. Гэта NSR – індекс сентыменту. Формула пазітыўнае мінус негатыўнае дзелім на ўсяго, множым на 100. Гэта лічба, якую можна параўнаць месяц да месяца. І яшчэ адна магутная рэч – аспектны аналіз. Сістэма вычленяе не проста дрэнны водгук, а канкрэтны аспект. Для НДА гэта азначае AI здольны ацаніць камунікацыю арганізацыі, яе пазіцыю па канкрэтнай падзеі і зразумець, ці чуюць людзі тое, што вы хочаце да іх данесці. Усё гэта ў тысячах тэкстаў адначасова. Я мог бы просто перелічыць вам кейсы з іншых краін. Але давайте я лепш пакажу, як знайсці іх самім за пару хвілін. Тут важны не сам інструмент, а тое, як паставіць пытанні. Глядзіце. Знайдзі рэальныя задакументаваныя выпадкі, калі грамадскія арганізацыі ці незалежныя медыа выкарыстоўвалі аналіз танальнасці соцсетак для прыняцця рашэнняў. Толькі са спасылкамі на крыніцы, без агульных словаў. Бачыце, ён не проста адказвае. Ён будуе план,
шукае, правярае крыніцу за крыніцай. Гэта займае пару хвілін, але вы атрымліваеце не выдумку, а справаздачу са спасылкамі. І вось галоўнае правіла. Не верьце выніку на слова. Открывайте крыніцу. Калі спасылка не открываецца ці вядзе не туды, выкідвайце гэты пункт. Тут асабістых дадзеных няма, мы шукаем метад, не людзей. Таму публічны інструмент тут бяспечны. Па сітуацыі можна ацаніць, наколькі іншыя арганізацыі гатовы да такіх выклікаў. Ва многіх рэгіёнах лакальна і незалежна адзін ад аднаго утворваюцца нефармальныя групы, якія чакаюць падтрымкі ад старых арганізацый, актыўных раней. Але тыя, баючыся зрабіць неправільны крок і нашкодзіць рэпутацыі, прымаюць горшае рашэнне – маўчаць. Незалежныя медыа, не маючы дастатковых дадзеных о маштабах актыўнасці, у большасці сваёй вырашаюць асвятляць падзеі як проста тренд у TikTok. Такі ж, як у «Пакажы сябе» ў 2016-м. Ніхто не планаваў. Усе арыентуюцца літаральна ў момант. І немагчыма даваць адэкватную ацэнку, не бачучы масіву дадзеных у онлайне. Аналіз тональнасці ў рэальным часе – гэта не пра прыгожую справаздачу. Гэта ваш лічбавы радар. Ён дае магчымасць дзейнічаць праактыўна. Ёсць одно пытанне, якое часта задаюць. А навошта ўсё гэта, калі можна проста спытаць людзей напрамую? Ось у чым штука. Калі чалавеку задаюць пытанне, ён думае, як адказаць правільна. Ён хоча выглядаць разумна, альбо не крыўдзіць, або проста кажа тое, чаго чакаюць. А калі чалавек піша каментар у соцсетцы, ён проста гаворыць пра тое, што думае, без фільтраў, без апытальніка. Гэта зусім розныя рэчы. Плюс, апытанне – гэта тыдні падрыхтоўкі, грошы, потым яшчэ тыдні аналізу. А каментары ў соцсетках ёсць прама зараз. І іх мільёны. Deep Research – гэта калі ёсць час, а калі трэба праверыць адзін факт за 30 секунд. Тут іншая логіка. Адно дакладнае пытанне, адзін адказ з крыніцамі адразу пад ім. Perplexity выдае кароткі адказ. Бачыце гэтыя лічбы ў квадратных дужках. Кожная гэтая крыніца. Націскайце і правярайце самі. Розніца проста. Gemini Deep Research, калі трэба сабраць карціну. Perplexity, калі трэба хутку адну лічбу і ведаць, адкуль яна. Але памятайце, лічба, якую вы не праверылі ў першай крыніцы, гэта пакуль не факт. Гэта чужое сцвярджэнне.